Вітаю ўсіх! У гэтым відэа я вырашыў падзяліцца сваім меркаваннем наконт некаторых навінаў, якія мяне здзівілі, альбо наконт якіх у мяне ёсць нейкае ўласнае меркаванне. Пачну, відаць, з навінаў пра мой аўтамабіль. Для тых, хто прапусціў, на маё аўто ў мінулым годзе упала дрэва. Віна ў гэтым была камунальнікаў, якія своечасова яго не ліквідавалі, хоць яно было гнілое. Але камунальнікі застрахавалі свае дзеянні ў страхавой кампаніі «Таск». Яна ж адмовілася кампенсаваць нанесеную мне шкоду, і мне давялося з імі судзіцца. Гэта было вельмі доўга, і ў лютым гэтага года я выйграў на гарадскім узроўні суд. Але страхавая кампанія «Таск» вырашыла падаць апеляцыю на абласны ўзровень, дзе разгляд маёй справы адбыўся 19 красавіка. Абласны суд пакінуў рашэнне гарадскога суда без зменаў. То бок я выйграў у справе, і страхавая кампанія «Таск» мусіла выплаціць мне сродкі. Наогул большасць іх заўваг насіла досыць фармальны характар, і, як адзначалі юрысты, з якімі я кансультаваўся, як адзначалі юрысты ад камунальнікаў, вельмі непрафесійна працавалі юрысты са страхавой кампаніі «Таск». Гэта неяк трохі здзіўляе. Доўгачаканыя грошы я атрымаў толькі праз 3 тыдні, 12 траўня. Гэта было звязана з рознымі бюрократычнымі працэсамі, пакуль рашэнне з абласнога суда пярэйдзе ў гарадскі, пакуль пойдзе рашэнне да страхавой кампаніі, пакуль тыя аплоцяць усё. Але нарэшце гэтая справа скончылася. Вывад з усяго гэтага можна зрабіць толькі адзін. Заўжды адстойвайце свае правы, змагайцеся за іх на ўсіх узроўнях, нават у судах. Будьце гатовыя, што гэта будзе доўгі працэс, але праўда заўжды пераможа. Ну а ў страхавую кампанію «Таск» я ніколі не пайду ні сам страхавацца і не параю яе нікому са сваіх сяброў. Яны ў дадзенай справе даказалі сваю некампетэнтнасць, сваю няшчырасць. Невялічкая вставачка пра далейшы лёс майго аўтамабіля. Пасля таго, як я атрымаў сродкі, я абышоў цэлы шэраг аўтоцэнтраў у Гомелі, але некаторыя з іх адмаўляліся ад рамонту наогул. Маўляў, для іх это досыць складана будзе і, відаць, не надта выйгрышна па грошах. Іншыя аўтацэнтры заламвалі проста нейкі неадэкватны кошт. Я таксама прайшоўся па цэлым шэрагу прыватнікаў, якіх мне раілі, але іх кошт апынуўся досыць супастаўным з тым, што прапанаваў мне аўтацэнтр «Рыа», таму я свой аўтамабіль аддаў ім. І, канешне, менавіта зараз той самы момант, калі вы можете напісаць, што ваш сусед Васіль зрабіў бы ўсё значна танней, а ваш сябрук Міхась, маляр, ён бы мне машыну зафарбаваў проста як новенькую. Але, спадарства, яшчэ раз нагадваю, тыя прыватнікі, з которымі я размаўляў, іх быў амаль той же самы кошт, што і аўтацэнтра «Рыа», але ў апошняга ў мяне ўсё ж такі будуць якія-ніякія, але дакументы па сканчэнні гэтага рамонта. Ёсць толькі адзін мінус ва ўсім гэтым. Мне ўсё роўна давядзецца самастойна дзесьці шукаць, набываць дах. Яго трэба будзе зрэзаць і прыварыць наноў, і таксама заднюю дзвер ад багажніка. Але я зусім з гэтым спраўлюся. Самае галоўнае, што гэтая вялізная эпапея скончылася. Рушым далей. Вялізны дзякуй усім, хто адгукнуўся на мой заклік падпісацца пад онлайн-петыцыяй, каб ад Гомеля да Каранёўкі стварылі пешаходную і роварную сцяжынку. Агулам назбіралася каля 400 подпісаў, і яны ўжо пайшлі да раённых і абласных уладаў. Акрамя гэтага, цягам бліжэйшых дзён я дасылаю зварот таксама ў Дзяржаўтаінспекцыю, аддзел спорта і турызма, а таксама у лясную гаспадарку, да якой належыць каранёўская сядзіба. Карацей, буду трымаць вас у курсе ўсіх навін. Акрамя гэтага, хацеў бы нагадаць, што ёсць заўжды цэлы шэраг цікавых ідэй наконт таго, што можна зрабіць у Гомелі лепш. Але для ўсяго гэтага заўжды патрэбныя нейкія памочнікі. Калі вы хочаце дапамагчы, выходзьце на сувязь, будзем разам рабіць наш горад лепш. Ах так, зусім забыўся дадаць, што мясцовыя жыхары паведамілі мне, што да каранёўскай сядзібы прымыкае невялічкі кавалак лесу у цэнтры самога населенага пункта, які ім самім і належыць. Ён на дадзены момант вельмі запушчаны, і яны здзіўляюцца, чаму б яго не пераўтварыць вось у нейкі добраўпарадкаваны невялічкі такі парк. Бо сам населены пункт вакол аточаны лясамі, там няма ніякай інфраструктуры, ніякіх сцежак, ніякіх лавачак. Чаму б не добраўпарадкаваць вось гэты невялічкі кавалак? Карацей, будзем працаваць у дадзеным накірунку. Все яшчэ разважаю наконт досыць крывавага затрымання крымінальніка, якое адбылося тыдзень таму назад у Гомелі, калі ўначы забеглі 3 супрацоўнікі ў штатскім, у тралейбус паспрабавалі затрымаць гэтага злачынцу, але той дастаў нож, парэзаў іх усіх траіх, збег, досыць доўга хаваўся ў сажы. Ва ўсім гэтым здзіўляе тое, што
злачынцаў паспрабавалі затрымаць у грамадскім транспарце, дзе знаходзіліся таксама і іншыя людзі. Хто ведае, што магло б здарыцца, калі б ён альбо ўзяў некага закладніка, альбо нават пры спробе атакаваць тых жа самых міліцыянтаў, параніў кагосьці. Здзіўляе і тое, што некалькі месяцаў таму таксама была спроба затрымаць аднаго крымінальніка, калі не памыляюся, ў Мазыры. Таксама людзі ў штатскім паспрабавалі гэта зрабіць, таксама ўсё скончылася вялізнай крывёю. Вельмі хацелася б, каб Міністэрства ўнутраных справаў перагледзела неяк пасля гэтых падзей свае правілы, падвысіла неяк узровень тых супрацоўнікаў, якіх яны высылаюць на дадзеныя аперацыі. Бо ва ўсім гэтым вельмі смешна потым чыталіся паведамленні ў інфармацыйных рэсурсах, дзе было напісана, напрыклад, што міліцыянты ў штатскім зайшлі ў тралейбус, прадставіліся, паказалі свае пасведчанні, і потым папрасілі ласкава выйсці злачынцу на вуліцу. Там ж сведкі паведамлялі, што яны забеглі ў апошнюю секунду у салон, крыкнулі кіроўцу, каб той зачыніў дзверы, ну і пасля гэтага пачалася вось гэта крывавая лазня. Ну, паглядзім, што з усяго гэтага выйдзе. У мяне ёсць яшчэ адна навіна. Газета «Наша Ніва» апублікавала расследаванне, дзе паказала досыць пераканаўча, што ў Беларусі паступова ствараецца цэлая сетка прарасійскіх інфармацыйных рэсурсаў, і некаторыя з іх дзейнічаюць у прыватнасці ў Гомелі. У матэрыяле былі ўзгаданыя сайты «Про Гомель» і «Сожинфо», які завецца яшчэ «Наш Гомель». Спасылку на гэта расследаванне можна знайсці ў апісанні дадзенага відэа. Што да прыгаданых ужо раней сайтаў, то яны пераважна з'яўляюцца агрэгатарамі навін, свайго контенту маюць вельмі мала, але розныя штодзённыя навіны яны разбаўляюць таксама і матэрыяламі гэткага антызаходняга зместу, прарасейскага. Калі размаўляць пра гомельскія сайты, які прыгаданы ў дадзеным расследаванні, то некаторыя гомельскія аналітыкі лічаць, што той жа самы «Про Гомель», у адрозненне ад «Сожинфо», мае таксама пэўныя сувязі з гомельскімі сілавікамі, бо ў іх на сайце вельмі часта з'яўляецца розная інсайдерская інфа, якая пазней толькі з'яўляецца на афіцыйных сайтах МНС, МУС і ўсіх астатніх структур. Паглядзім, што з гэтага будзе. На дадзены момант свайго трафіку яны маюць не вельмі шмат, яны напампоўваюць свае аккаунты ў соцсетках рознымі ботамі, набываюць таксама трафік на свой сайт. Пакуль што ад іх пагрозы ніякай няма. Але па падзеях у суседняй Украіне мы ведаем, што ў крызісныя моманты дадзеныя структуры, дадзеныя сайты будуць выкарыстаныя дзеля розных інфармацыйных укідаў, дзеля нагнятання напружанасці ў рэгіёне, і, безумоўна, гэта агенты ўплыву суседніх дзяржаў у Беларусі. Апошняя навіна на сёння, відаць пра тое, што як шмат хто з гомельцаў ужо мог заўважыць, на цэнтральнай плошчы горада распачаўся рамонт і рэканструкцыя тэлеграфна-тэлефоннага вузла сувязі. Менавіта так ён калісьці называўся. Ён быў збудаваны ў 1981 годзе у гэткім інтэрнацыянальным стылі, які адмыслова пазбаўляўся розных залішкаў архітэктурных, выкарыстоўваў больш сучасных матэрыялаў, металу, шкла. Ён прыйшоўся даспадобы ў Савецкім Саюзе, і вельмі шмат будынкаў было збудавана менавіта ў такім стылі ў 70-х і 80-х гадах. І хоць я невялікі прыхільнік інтэрнацыянальнага стыля, але на той момант гомельскія архітэктары ўсё ж такі сачылі за тым, каб будынкі неяк перагукаліся адзін з адным, пасавалі адзін аднаму, каб яны ўпісваліся ў навакольнае асяроддзе. І, безумоўна, будынак тэлеграфна-тэлефоннага вузла сувязі перагукаўся у сваім знешнім стылі таксама і з будынкам аблвыканкама. На сёння, на жаль, афіцыйных публікацый наконт таго, што будзе з гэтым будынкам, я не сустракаў, але ёсць рэндеры ў інтэрнэце таго, як ён можа ў будучыні выглядаць. На жаль, калі гэты праект будзе рэалізаваны, то нас чакае гэткі кіёск, цалкам абіты пластыкам, вельмі танным, у самым цэнтры горада. Безумоўна, гомельцы могуць прыгадаць і рэканструкцыю будынка Беларусьнафты, якая ў свой час прайшла. Але там былі выкарыстаныя больш дарагія матэрыялы, там была бачная хоць некаторая праца архітэктараў, яны паспрабавалі зрабіць будынак хоць у чымсьці цікавым. Не бачна таксама і спробаў гарадскога аддзела архітэктуры размаўляць хаця б неяк з гараджанамі. Калі не раіцца з імі, то хаця б тлумачыць сваю пазіцыю. Можа быць, правесці нейкі конкурс архітэктурны трэба было, бо ўсё ж такі гэта адзін з пазнавальных сімвалаў цэнтра нашага горада. Гэта будынак, які будзе трапляць на вялізную колькасць фатаграфій у сацыяльныя сеткі, ва ўсе нашы і вашы інстаграмы.
і тое, як будзе выглядаць наш цэнтр, насамрэч вельмі важна. Але справы не будуць змяняцца, калі мы з вами будзем заставацца абыякавымі. Таму уключайцеся ў працэс, цікаўцеся тым, што адбываецца ў вашым горадзе. Напрыканцы я хацеў бы распавесці яшчэ пра адну цікавую асаблівасць, якую я заўважыў апошнім часам. Як вы ўжо маглі заўважыць, на мне зараз цішотка з амерыканскім сцягам. Гэта нічога не значыць, я проста выбраў зручную мне цішотку. Злучаныя Штаты Амерыкі, як Германія, Францыя, Італія, гэта краіны, у якіх шануюцца правы чалавека, дзе ёсць роўнасць перад законам усіх і роўныя магчымасці таксама для ўсіх. Гэта краіны, якія мне досыць імпануюць. Але ў выбар цішоткі я ніякага адмысловага сэнса не ўкладваў. Але паверце мне, ёсць вялізная колькасць людзей, якія проста не могуць змірыцца з амерыканскім сцягам на вашай цішотцы. Я ўжо вялізную колькасць абразаў чуў у публічных месцах, што я звязаны з дзярждэпам. Адзін чалавек нават спрабаваў мяне як шпіёна пацягнуць і здаць міліцыі. Людзі проста не могуць змірыцца з Амерыкай чамусьці. Гэта таксама праявы і комплексаў. Канешне, хочацца быць нейкай магутнай дзяржавай, як яны калісьці сябе ўяўлялі за часамі СССР. І плюс, канешне, працуе прапаганда, якая штодня вам па расійскіх каналах, у тым ліку і на нашых вельмі часта сцвярджае, што США гэта проста самая страшная краіна ў свеце, і з ёй трэба змагацца. Цішотка з амерыканскім сцягам альбо з нямецкім, альбо з любой іншай выявай не зробіць мяне меншым патрыётам Беларусі, чым я ёсць на дадзены момант. Але чамусьці ў 21 стагоддзі ёсць яшчэ вялізная колькасць людзей, якія проста сапраўды не могуць змірыцца з тым, што вы носіце. Хацелася б, каб гэта сітуацыя змянілася ў будучыні, і я праз некалькі дзесяцігоддзяў прыгадваў гэта ўсё проста як злы жарт. На гэтым відэа сканчаецца, не забывайцеся паставіць лайк, а таксама падпісацца на мой канал. Забачымся.